Похвален Ісус Христос. На гэты раз мы зацягнем нашу увагу на сакраменце канфірмацыі, да якога рыхтуемся, рыхтаваліся ўжо на працягу гэтага году. Першы наш сакрамент – гэта, безумоўна, сакрамент святого хрышчэння. Без яго, без гэтай першай праступкі, але б сказаць, базы усяго нашага хрысціянскага жыцця, немагчымы іншыя сакраменты. Мы не можам пайсці да споведзі, калі мы не з'яўляемся хрысціянамі, калі не прынялі Хрыста у сакраменце хрышчэння. Таксама і канфірмацыя не можа адбыцца без святого хрышчэння, якое з'яўляецца базай, як я кажу, і фундаментам усяго нашага хрысціянскага жыцця. Я думаю, што вы заўважылі, што неаднойчы у касцёле на працягу літургічнага года і ў вельмі урачыстых момантах жыцця касцёла мы як бы паўтараем тое, што аднойчы мы самі альбо нашыя бацькі сказалі Богу ў час святого хрышчэння. Калі вы яшчэ не забыліся сваю першую камунію, то памятайце, што перш чым прыступіць да святого алтара, вы вызнавалі веру, вы адаракаліся ад злога і ў руках трымалі запаленую свечку. Гэта ўсё мела нагадаць вам прынятае хрышчэнне. І касцёл паўтарае гэтыя словы. Калі памятаеце пасхальную ноч, то гэта ноч, у якую увесь касцёл як бы паўтарае вось прысягу святого хрышчэння, аднаўляючы яе і усведамляючы, што мы з'яўляемся хрысціянамі. Можна сказаць, што святое хрышчэнне – гэта вось гэты выток ласкі, як крыніца, якую ў кожным наступным сакраменце мы хочам пашырыць, каб эта крыніца прылілася яшчэ больш у нашых сэрцах і больш нас ачышчала, адмывала, дадавала нам больш сілы да жыцця і для любові, як мы сказалі у першай канферэнцыі. І таму сакрамент канфірмацыі, я думаю, што это слова для вас, які вучыце ангельскую мову, ужо вядомае, бо корань і з'яўляецца тым самым коранем, моц, умацаванне, і оно ўжываецца, вось гэты корань ўжываецца ў іншых таксама мовах, азначаючы тое ж лацінская моц. Гэта умацаванне. Умацаванне каго і чаму. Калі мы звернемся да біблійных падставаў прыняцця гэтага сакраменту канфірмацыі, то ў адным месцы падручнікі нас кіруюць да таго моманту, калі Христос наказвае апосталам ісці, абвяшчаць Евангелію усім народам, хрысціць іх у імя Айца і Сына і Духа Святога, абяцаючы таксама, што будзе з імі і даючы ім свайго духа. А таксама ёсць аўтары, якія непасрэдна кіруюць нашу увагу на хрышчэнне Езуса Хрыста. Наш Пан, калі выходзіў з воду ў Ярдану, як перадае нам Евангелле, адразу на яго заходзіць Дух Святы ў постаці голуба і чуваць голас: «Ты, сын мой узлюблены». І вось і гэты голас з'яўляецца як бы печаццю таго хрышчэння, як бы апрабатай таго хрышчэння, як бы умацаваннем этой моцай, якую дае Бог. Канешне, з самага пачатку, калі хрышчэнне прымалі людзі дарослыя, то непасрэдна пасля святого хрышчэння адбываўся сакрамент і канфірмацыі. Чалавек, які выходзіў са святой купелі святого хрышчэння, адразу прымаў як бы вось гэту печаць, як і Христос, які выходзіць з воду ў Ярдану. Прэзбітер складаў яму на галаву рукі, заклікаў Духа Святога і найчасцей рабіў крыж на чале. У старажытнасці это адбывалася менавіта так, пасвечаным алеем харызмай. У царкве праваслаўнай, у усходніх церквах, гэты сакрамент да сённяшняга дня злучаны з хрышчэннем, яго ўдзяляюць непасрэдна пасля самога сакраменту святого хрышчэння, канфірмацыю. Мы у заходняй традыцыі у гэтым бачым не толькі пацвярджэнне з боку Бога, які
пацвярджае гэту прыналежнасць сына, кожнага з нас ці дачкі да яго. Але яшчэ і пацвярджэнне з боку самого чалавека. Тут ёсць адзін такі момант, што калі мы былі маленькія, нас хрысцілі, то, безумоўна, ні ў кого нас ніхто не запытаўся да гэтага дазволу. І таму Касцёл як бы дае магчымасць усім вам ужо ў свядомым узросце, калі вы поўнасцю карыстаецеся сваёй воляй і розумам, пацвердзіць, памятайце конфермара, пацвердзіць, таксама сваю прыналежнасць да Бога і выбар вашых бацькоў. І ў гэты дзень ужо не ў бацькоў, а ў вас Касцёл вуснамі біскупа запытаецца, ці хочаш ты прыналежыць да гэтай сям'і, у якую праз святое храшчэнне быў ты уключаны. Якби у гэтым ёсць таксама свая прыгажосць, што сакрамент не даецца як бы механічна. Гэта апрабата Бога, яна падае на кожнага з нас як вялікая ласка, але з нашага боку таксама мы павінны пацвердзіць са свайго боку сваім актам волі, актам любові сваю прыналежнасць да Езуса і да нашага нябеснага Айца. На працягу вякоў сама істота сакраменту канфірмацыі мела больш-менш тое самае адценне ўзятага умацавання, зрэласці хрысціянскай і непасрэдна было звязана з дзеяннем Духа Святога, пра што будзем размаўляць у наступным відэаблоку. Але, канешне, у залежнасці ад эпохі, якую перажываў Касцёл, гэты сакрамент канфірмацыі трактаваўся з большым націскам на тую ці іншую характэрную рысу. У сярэдневякоўі, калі было вельмі развітае рыцарства, і ўвогуле гэта культура рыцарства, яна як бы авалодала тагачаснай нават цывілізацыяй, вельмі моцна падкрэслівалася таксама ў сакраменце канфірмацыі. Гэта рыцарства, гэта здольнасць абараніць веру, здольнасць прыняць на сябе таксама нейкія супярэчнасці, які свет можа прынесці нам таму, што мы вызнаўцы Езуса Хрыста. Эта культура рыцарства ў сярэдневякоўі досыць моцна паставіла такую печатку на разуменні сакраменту канфірмацыі, яшчэ як прыняцце на сябе як бы такой зброі воіна Бога, рыцара Бога, які ў стане бараніць, змагацца за Хрыста, абараняць сваю веру, умеючы тлумачыць. Безумоўна, сёння мы на гэта рыцарства не павінны глядзець з перспектывы сілы ці мяча. Нашым мячом з'яўляецца наша вера, а сапраўды нейкім панцырам, які бароніць нас ад усялякіх спакусаў іншых, з'яўляецца малітва альбо разуменне Божага Слова, над якім мы нястомна павінны з вамі нахіляцца. Але думаю, што у гэтым уступе, які я вам зрабіў, думаю, што вы дастаткова ясна можаце зразумець, што такое гэта складанае, але простае слова канфірмацыя. Якое пацвярджэнне і чаго дае нам Бог і мы даём Богу. Думаю, што для кожнага з вас гэты дзень будзе вельмі важны, калі вы свядома паўтараце тое, што калісьці, вы не памятаеце, але калісьці сказалі за вас ваши бацькі. І адчуеце, што менавіта над вамі, так як над Хрыстом, загучаць гэтыя словы Айца. Вось сын мой злюблены, вось моя дачка, якая была хрышчаная. Я сёння пацвярджаю, яна моя, ён мой, таму што ён таксама пацвердзіў, што хоча належаць да мяне. І атрымаеце моц Духа Святога у яго дарах, пра што будзем размаўляць наступным разам. Дзякуй за цярплівасць. До новой сустрэчы. Похвалений Ісус Христос.